Брэсцкай мужчынскай камандзе па валейболе, на жаль, не ўдалося падоўжыць бяспройгрышную серыю гульняў. У апошніх трох матчах для Заходняга Буга складвалася ўсё больш, чым паспяхова. Тры матчы, тры перамогі. Аднак у матчы супраць лідара чэмпіянату, салігорскага «Шахцёра», атрымліваем лічбу 2 ў графе паражэння. У брэстаўчан з-за травмы адсутнічаў ключавы нападаючы Павел Емельянаў. Брэсцкая каманда змагалася да апошняга мяча, але вопыту ў «Шахцёра», удзельніка Лігі чэмпіёнаў, нашмат больш. «Шахтер» изначально, его рейтинг значительно выше, чем наш, да. У нас была задача, ну, драться, что мы, в общем-то, и делали. И зрителю я еще ни одного не видел, кому не понравилось. Это уже достаточно важно, потому что играем-то все равно для зрителей. Зрителям спасибо огромное, игрокам то же самое. Вот, поэтому результат, в общем-то, не непредсказуемый, но могло быть намного интереснее в нашу сторону, если были бы мы в полном строю. Вроде ребята настроились, и до 17, до 18 счет был равный на таких своих мелких ошибках, поэтому вот игра и строится как бы. Если бы не было, может, этих ошибок, то были бы какие-то шансы, а такие ошибки допустили, тем более концовку. У выніку сустрэча скончылася з лікам 3-0. Становішча ў турнірнай табліцы на дадзены момант: «Шахцёр» першае месца, гомельская «Энергія» другое, Заходні Буг трэцяе. Наступную гульню брэстаўчане правядуць на выездзе супраць сталічнага «Будаўніка», які зараз займае чацвёрты радок турнірнай табліцы. Арцём Дзеранчук, Раман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».